Бульба, морква, буракі, цыбулі, саджанцы пладовых дрэў, журавіны, мёд. І гэта далёка не ўвесь асартымент неабходных тавараў, якія можна набыць на кірмашах. У Брэсце яны пройдуць як у цэнтры горада, так і ў асобных мікрараёнах. Для задавальнення попыту гараджан будзе працаваць 5 асноўных месцаў гандлю, а 17 і 24 кастрычніка яшчэ дадатковыя. Сёлета для суб'ектаў гаспадарання і прадпрымальнікаў уводзіцца новы фармат продажаў, які прадугледжвае заяўны прынцып. Мы участников ярмарок регистрируем, и согласно уже поданным заявкам мы распределяем места торговли для того, чтобы упорядочить торгующих и размещение автомобильного транспорта, ну и создать условия для торговли. По инициативе горосполкома на основных торговых площадках лицам льготной категории и пожилым гражданам будет оказана помощь в погрузке и доставке приобретенной продукции. На сёння пададзена каля 350 заявак ва ўдзеле па продажы разнастайнага асартыменту. Акрамя вялікага выбару тавараў прыемна будуць радаваць і цэны, сельскагаспадарчыя кірмашы, магчымасць добра падрыхтавацца да зімы. Брастаўчане змогуць запасціся ўсім неабходным і папоўніць свае рэзервы.